Галоўная мэта гэта канал сувязі не з Лукашэнкам, а з Расійскай Федэрацыі, дадатковы канал, які відавочна выкарыстоўваецца і які выкарыстоўваецца з пункту гледжання амерыканцаў ужо тэрмінова, і ён карысны канал, таму яны і працягваюць яго выкарыстоўваць. Ну а ўсё астатняе, што мы тут назіралі, апошнія гэтыя сустрэчы і вызваленне палітвязняў, дык Келак кажа адкрытым тэкстам: ну вось гэта такі дадатковы эфект, вельмі прыгожы эфект, безумоўна, і ён кажа, і тут можна з ім толькі пагадзіцца, што вызваленне кожнага чалавека гэта поспех, і без гэтых кантактаў бы паміж амерыканцамі і Лукашэнкам гэтых вызваленняў відавочна не было, але адначасова ён як бы паказвае, што гэта ўсё дадаткова. Калі гэты канал, напэўна, будзе ў будучыні і далей карысным, будуць кантакты, можа будуць і далейшыя вызваленні ў якасці дадатковага эфекту. Але відавочна, што прыярытэтам амерыканскай знешняй палітыкі і амерыканскай палітыкі ўвогуле ў дачыненні да Беларусі вызваленне палітвязняў не з'яўляецца. Гэта гучыць для тых, хто жадае Беларусі дэмакратычнай вольнай будучыні, перш за ўсё хоча, каб людзі выйшлі ўрэшце рэшт на волю. Гэта гучыць не вельмі прыгожа. Келак кажа, што у нас галоўныя інтарэсы. А вось выходзяць людзі, добра, але гэта не галоўнае. Гэта таксама паказвае, што сітуацыя яна такая вельмі хісткая. І кожны выхад новай групы палітвязняў гэта свайго кшталту цуд, велізарная падзея.